Доброго ранку. Усім салют! Рада вітати вас у нашому доброранку. Віншуємо всіх з першим днем зими. Починається цудовна пора і навіть казочная. Коли яшчэ можна кататься на санках з гори, і мчаться на лижах, і виписувати узори коньками на катку. І коли яшчэ можна наладзіць снежковые бои? І паспрачацца ва ўменні майстраваць снежныя фігури. Так, хлопчики, пообяцайте, что гэтай зимой обовязково злепите мяне со снегу. Мы будем вельмі стараться. І сёння снег трошки незвычайны. Трэба толькі уважліва да яго прыгледзецца. Сённяшні дзень яшчэ называюць днём белай казы. Здаўна людзі лічаць, што снег у гэты дзень на самой справе пух белай казы, якая скача па мяккіх аблоках. О, і ёб тут поскакала. Здаецца, што аблокі такія мяккія, як самая мяккая пярына. Я не ведаю, ці бачыў хто гэтую козачку на самой справе, ці гэта толькі фантазіі. Але апісваюць яе белай-белай, з ружовымі капыткамі і ружовымі рожкамі і званочкамі. Ой, мне ўжо хочацца пазнаёміцца з такой козачкай. А чаму б нам не зрабіць невялікую зарадку? Давайте паскачам быццам маленькія козляняты па аблоках. Сябры, не лянуйцеся, уставайте со своих канапаў и давайте трошки поскачем. Так, и... Можна скакать то на одной, то на другой нозе. Вось-вось. А можна і прытанцоўваць. А хто добра зараз поскакаў, можа і адпачыць, і паглядзець наш ранішні мультфільм. А ці можете вы уявіць, што палова жыхароў зямлі ніколі не бачыла сапраўднага снегу? Ой, бедненькія. Яны уяўляюць, як выглядае снег толькі па фотаздымках. Придумала! Трэба сабраць пасылку і адправіць трошкі снегу дзецям Афрыкі. Кася, ты забылася, што гэта будзе не так проста зрабіць. Спатрэбіцца моцны халадзільнік, каб снег у дарозе не растаяў. А мы можам даслаць у Афрыку сняжынкі, выразаныя з паперы. Прыдумаем самыя розныя узоры. Правильно! Дети Африки ніколі ж не вешали гірлянду со сняжинок на елочку. На Новы год яны ўпрыгожваюць бананавае дрэва ці кактус. Ха, кактус! А что? Зялёны ды з іголкамі. Вельмі аддалена, але нашу елочку нагадвае. А як вы думаеце, на іншых планетах снег ёсць? Павінен быць, таму што сустракаюцца вельмі халодныя планеты. Усё так. Праўда, знайсці пацверджанне і зрабіць фотаздымкі снежных планет не так проста. Але адну планету нашай сонечнай сістэмы навукоўцы добра даследавалі. І што гэта за планета такая? А вы самі здагадайцеся па маіх падказках. Мы гатовы, а вы, сябры? Гэта планета даволі халодная і мае шмат кратараў і вулканаў. Пакуль што я не здагадваюся пра назву. Давай яшчэ падказку. З наступнай падказкай вы адразу адкажаце, якую планету я маю на ўвазе. Мы вельмі уважліва цябе слухаем, Лесік. Гэта планета чырвонага колеру. Тут памыліцца немагчыма. Гэта планета Марс. Правільна, на Марсе ёсць мясціны, дзе ляжыць снег. Такі ж беленькі і пухнаты, як і ў нас на зямлі, так? Выглядае ён як і наш зямны, але на самой справе гэта не замёрзлая вада, а замёрзлы вуглякіслы газ. А з такога снегу можна зляпіць снегавічка? Можна. І што цікава, снег на Марсе пачынае ісці ноччу, і пры гэтым амаль заўсёды там сапраўдная завіруха. А чаму так? Таму што як толькі сонца хаваецца за гарызонт Марса, на планеце становіцца вельмі-вельмі холадна і да таго ж дзьме моцны вецер. Напэўна, такі, што на нагах не ўтрымаешся. Прычым нават у касмічным скафандры. Ой, добра, што ў нас не так часта бывае такое надвор'е. І мы можам гуляць і дыхаць свежым паветрам. Мароз і вецер за акенцам. А ў нашым пакойчыку зараз цёпла і утульна. І я прапаную зараз паглядзець яшчэ адзін ранішні мультфільм. Цудоўны мультфільм і такая ж цудоўная раніца разам з добраранкам. Я магу глядзець мультфільмы бясконца. Ого!
ніколі про тебе такое не подумала, Лесик. А чаму? Ну, ты ж лічыш сябе дарослым і вельмі разумным. А тут могу глядзець мультики без конца. Мультики любят и дети, и дорослые. А яшчэ лепш, калі глядзець добрыя мультфільмы збіраецца уся сям'я. І добры ранак можна глядзець усёй сям'ёй. Так што зараз вы можете паклікаць сваіх бацькоў, каб глядзелі праграму разам з вами. А вы ведаеце, хто з жывёлаў вельмі рады надыходу маразоў? Я лічу, што гэта жывёлы, якія жывуць у самых паўночных мясцінах. Напрыклад, палярны мядзведзь. У яго такое цёплае футра, што ён можа цэлы дзень ляжаць на снезе ці купацца ў ледзяным акіяне. Усё так. Яшчэ ў белага медведя шырокія пухнатыя падэшвы, і яму вельмі зручна хадзіць па снезе і лёдзе. Ды і белая шубка цудоўна яго маскіруе. А калі яшчэ лапай нос перакрыць, палярнага мішку ніхто і не заўважыць. Але белы мішка ўсё роўна не той, хто можа вытрымаць самую нізкую тэмпературу. А хто ж такі аматар холаду? Палярная качка Гага. Лічыцца, што яна можа вытрымліваць тэмпературу мінус 110 градусаў. Гэта ж так холадна, нават халадней, чым у самым халодным халадзільніку. Але палярныя качкі не адчуваюць холаду. Іх пух лічыцца самым цёплым. І як толькі вылупляюцца качаняты, яны смела адпраўляюцца ў плаванне ў ледзяныя воды халоднага акіяна. І качаняты не кашляюць і не чхаюць. І ўсе гледачы добраранка добра ведаюць, што прагулкі на свежым паветрам, катанне на лыжах і санках вельмі дапамагаюць заставацца здаровымі. Сябры, вы не змерзнеце, калі будзеце апрануты па надвор'і. Пастарайцеся кожны дзень знаходзіць час, каб пагуляць у рухавай гульні на вуліцы. А зараз давайце зробім невялікі перапынак і паглядзім які-небудзь цудоўны мультфільм. Лесик! Лесик! Ты чаго завіс? Лесик! Ой, прабачце, я трошкі замарыўся. І пра што ты марыш з самай раніцы? Я на момант уявіў сябе на буеры. На чым, на чым? На буеры. Гэта што такое? Растлумач, калі ласка. Буер – гэта цудоўная зімовая забава. Такая лядовая яхта. Замест кіля – рама на каньках. А ўсё, што патрэбна, гэта вецер і жаданне імчацца па лёдзе. Выглядае вельмі прыгожа. А ці вялікую хуткасць могуць развіваць такія лядовыя яхты? Сучасныя буеры могуць разагнацца да 160 км за гадзіну. Ой, я б не рызыкнула ўдзельнічаць у такіх гонках. Можна і не кіраваць буем. Цудоўныя эмоцыі атрымаеш, і калі проста будзеш глядзець на такое шоу. Дарэчы, у даўнія часы такія спаборніцтвы былі вельмі папулярнымі. І нават буеры не раз дапамагалі атрымліваць перамогу ў адказных ваенных бітвах. А я хачу, каб і мы, і нашы гледачы заўсёды атрымлівалі перамогу. І ў нашых гледачоў былі самыя лепшыя адзнакі ў школе. Мы жадаем усім цудоўнага дня. І давайце дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Памятаеце, калі яна адбудзецца? Будзем чакаць усіх на тэлеканале «Беларусь-3». Як заўсёды зранку У нашым добраранку!